Пророцтваў не прыпісвайце Максіму, да беларусаў пасылаць месію. Даўно не мела сэнсу і таму быў лепшы талент дадзены яму. І рыцар збройны на коне і з мечам, і сам Гасподзь над родам чалавечым. Не раз айчыну беглі ратаваць, а нам было на гэта напляваць. Як не хацеў ён зноў крывавіць гэта, ды боль з адчаем давялі паэта. І хворы ўжо, і ўжо на сконе дзён. Не вытрываў, пагоню клікнуў ён.